Я страціў сувязь з маім бацькам. Пахаванне маці было цяжкім для яго, цяжкім для нас усіх. Пасля пахавання ён аддаліўся. Нават не хацеў бы, каб я прыязджаў на дзень падзякі ці каляды. Цяпер яго няма. Калі я прыйшоў сюды, большасць люстэркаў былі або закрыты, або выдалены, або разбіты. Экран ягонага тэлевізара быў закрыты кардонам і схаваны пад коўдрай. Я ўсё яшчэ праглядаю татавы сшыткі. Іх у яго, напэўна, сотні. Большасць нават не мае ніякага сэнсу, проста нейкія словы, мо зашыфраваныя, якія мне цяжка разабраць з-за яго рукі. 23:59. Яшчэ быў час, але я не адчуваў сябе гатовым. Я зноў адчуў, што раблю нейкае глупства, але ў мяне не было выбару.